Вітаю, сябры! Калі я працую з трывогай, то часта раю людзям стварыць два спісы. Адпаведна запісаць тое, што ад іх залежыць, і тое, што не. А потым засяродзіцца на першым спісе і рабіць тое, што яны могуць. Але людзі часта пытаюцца, а як адрозніць тое, што я магу, на што я маю ўплыў, ад таго, што дакладна не ў маёй моцы. У гэтым роліку я паспрабую на гэтае пытанне адказаць. Паехалі. Для пачатку заўважым цікавую рэч. Насамрэч, мы лёгка адрозніваем магчымае ад немагчымага. Але толькі тады, калі гаворка ідзе пра побытавыя штодзённыя пытанні. Напрыклад, ці ты можаш заехаць за мной пасля працы? Ці магу я пайсці сёння ў тэатр? Ці можа яна прабегчы 100-метроўку? На такія пытанні мы адказваем з лёгкасцю. Зразумела, у залежнасці ад кантэксту. Можа ці не можа. Праблема ў тым, што калі гаворка ідзе пра справы, якія маюць для нас звышкаштоўнасць, вельмі важныя для нас, нам падаецца, што метад вырашэння, магу я нешта ці не, ён мусіць чым-то адрознівацца ад таго, які мы ўжываем на штодня. Магу я выйсці на пікет ці не? Магу я дапамагчы палітвязням ці не? Магу напісаць нейкі пост у соцсетках ці не? Тут яшчэ далучаецца нашае ўяўленне пра сябе ідэальных. Як гэта так? Занадта стамілася, занадта баюся, не хачу рызыкаваць. А трэба. А не атрымліваецца. Дык я не магу? Ці ўсё ж такі магу? І трэба толькі мацней папхнуць сябе пад пятую кропку. Насамрэч, шлях адрознення магчымага ад немагчымага адзін і той самы, што ў штодзённасці, што са звышзначнымі справамі. І ў гэтым шляху усяго два крокі. Давайце паглядзім, якія. Крок першы. Калі я магу нешта зрабіць, гэта значыць, што я ведаю, як гэта зрабіць. Больш ці менш дакладна, але уяўляю шлях да мэты. Напрыклад, калі я захачу пасля запісу гэтага відэа пайсці ў краму, то я магу гэта зрабіць. Па-першае, таму што я ведаю, дзе гэтая крама знаходзіцца. Я ведаю, як туды патрапіць. Я ведаю, што трэба купіць. Я требую, што зрабіць для таго, каб набыць неабходныя прадукты і гэтак далей. А вось ці магу я пабудаваць адронны калайдер? Вядома, не, бо я не ведаю, як гэта робіцца. Прыкладзіце гэтае пытанне да тых сфераў, дзе вы не можаце адрозніць магчымае ад немагчымага. Ці ведаеце вы канкрэтныя, рэальныя крокі, якія могуць прывесці вас да мэты? Ці вы маеце ўяўленне, як зрабіць тое, што вы хочаце? І другі крок. Я магу азначае, што я маю рэсурсы на тое, каб гэта зрабіць. Вернемся, да прыкладу, з крамай. Я магу схадзіць у краму, азначае, што ў мяне ёсць час на гэта, ёсць грошы, каб нешта набыць, можна схадзіць і проста так, канешне. Зрэшты, я магу хадзіць, фізічна магу, мяне не запёрлі ў хаце, я фізічна маю магчымасць гэта зрабіць. Гэтаксама і з вашымі справамі. Ці маеце вы рэсурсы? Час, грошы, здароўе фізічнае ці псіхічнае, каб зрабіць тое, што вы хочаце. Вось гэта вельмі варта абдумаць. І пры гэтым сыходзіць з сябе рэальнага ці рэальнай. Гэта вельмі важна. Калі зараз вы штосьці зрабіць хочаце, але не робіце, то альбо вы не ведаеце, як гэта зрабіць, вы не ведаеце шляха да мэты, альбо у вас няма рэсурсу. Папросту няма. Яшчэ адна вельмі важная заўвага. На першым кроку нашага плану мы можам трапіць у вельмі сур'ёзную пастку. Мы можам зблытаць мэту і мару. У адрозненне ад мары мэта гэта такое практычнае вымярэнне. Вы можаце падлічыць тэрміны яе дасягнення, вылучыць неабходныя крокі, каб яе дасягнуць і гэтак далей. Мэта, яна канкрэтная. Пайсці ў краму і набыць шакаладку. Гэта мэта. А вось такое. Хочацца чагосьці такога, каб дарыла радасць, як у дзяцінстве, каб так смачненька, і каб пяшчотненька, і мур-мур-мур-мур-мур-мур. Ось гэта мара. І важна не пераблытаць. І апошняе. Магчыма, у вас іншая сітуацыя. Вы і ведаеце, як рабіць. І сродкі маеце.
але вы не адчуваеце сябе ў праве нешта зрабіць. Найчасцейшы выпадак гэтага: я не маю права быць шчаслівай ці шчаслівым і радавацца жыццю, пакуль ідзе вайна. Калі вас хвалюе гэтае пытанне, то запрашаю да майго відэа на гэтую тэму сюды. Ну, а я развітваюся з вами. Не забудзьцеся пракаментаваць, даслаць гэтае відэа сябрам і паставіць лайк. Ну, і на канал падпісвайцеся. У нас неўзабаве стартуе серыя пра таксічныя адносіны. Будзе цікава і карысна. І ўсё гэта па-ранейшаму мае сэнс. Пока!